так кажуць, разлажыць па полачкам, не, каб людзі сапраўды у некаторых справах арыентаваліся, тым больш, што сінод біскупаў сапраўды ў нашы часы адбываецца даволі часта. Астатні быў літаральна восенню, быў сінод біскупаў, які быў прысвечаны пытанням моладзі. І, канешне, пэўна, многія чыталі, многія ведалі, там арцыбіскуп свае справаздачы сіноду высылаў пастаянна, то есть можна было гэтымі тымі, хто цікавіцца, можна было даволі многа даведацца. Але спачатку хацелася б сказаць, што вот гэты сінод біскупаў, гэта інстытут у касцёле, як я ўжо казаў, даволі новы. Ён з'явіўся пасля другога Ватыканскага сабору. Насамрэч? Так, насамрэч. Такой арганізацыі сінод біскупаў не было. Вось менавіта адзін саборны дакумент Христус Домінус, вось, ну і пасля яшчэ Пава Павел VI сваім моту пропрыо апостоліцы солітудініс з 1965 года увёў гэты інстытут у жыццё касцёла, ну, апісваючы, з чаго ён павінен складацца, хто туды уваходзіць у сінод, як часта збіраюцца, якія сесіі ёсць, якіх няма, пра гэта мы ўсё трошкі пагаворым. Вось. Але варта вспомніць, то есть яшчэ раз сабе ўсвядоміць, што гэта не старажытны інстытут у касцёле. То есть ён, сінод біскупаў не існаваў, там, скажем, 2000 гадоў назад ці 1000 гадоў назад, да? У адрозненне ад сабораў. Саборы, як мы ведаем, існавалі ў касцёле самага пачатку, не так даўно, нават у мінулую нядзелю на чытаннях, хто уважліва слухаў, чытанне імшальнае. Па сутнасці, там это пытанне, якое было, ці абразаць тых, якія навярнуліся ў хрысціянства, ці не. Па сутнасці, это была, ну, праблемай першага сабора, як называем Іерусалімскага сабора, хаця, ну, не ўсе згодныя з тым, што это сабор, но, але тым не менш, так? І вось сабор, як мы казалі, да, гэта таксама суб'ект найвышэйшай улады, там, дзе ўсе біскупы збіраюцца, але там збіраюцца ўсе біскупы, толькі біскупы. Сінод жа гэта інстытут такі трошкі дарадчы. Інстытут, як калі папа збірае біскупаў, дзе яны нейкім чынам аказваюць яму дапамогу у вырашэнні, ну, такіх набалелых пытанняў касцёла, скажам так. У сувязі з гэтым вынікае такое пытанне. Магчыма, раней сіноды існавалі дэ-факта, проста не былі замацаваны дэ-юра. Напэўна, існавала, заўсёды існавала. Можа, некалі казалі, заўсёды існавала нейкая форма супрацоўніцтва паміж папамі і біскупамі. Ніколі не было так, што яна, ну, скажем так, яны існавалі асобна сам па сабе. Ясна, што ёсць папа, ясна, што ёсць біскупы. Мы нават казалі ў мінулай перадачы, да, што вось гэта навучанне, урачыстае навучанне калегіі біскупаў, да, якая можа існаваць, нагадаю, толькі заўсёды з адзінстве з папам, ніколі без яе. Кажу, урачыста яны сваю ўладу ажыццяўлялі на саборы. Звычайную ўладу, нейкім чынам збіраючыся ў свеце, то хаця гэта вельмі цяжка. Мы ўжо казалі пра гэта, да? Як это ўсе біскупы рассеяныя па свеце разам ажыццяўляюць уладу ў касцёле, так это не да канца зразумела. Ось, але таксама, напэўна, былі некаторыя механізмы, калі ў пэўных пытаннях папа заклікаў біскупаў, вось, і яны вырашалі ў некаторых спецыяльных справах. Вось гэта, кажу, добра, што вы сказалі, называлася сінодам, магчыма. No? Напрыклад, вось, як сітуацыя ў 1917-18 год, калі вось, спачатку расійская імперія адбылася пераварот кастрычніцкі, вось, калі сітуацыя касцёла была вельмі цяжкая, вось тады, як вядома, папа таксама па меры магчымасці заклікаў да сябе біскупа вось гэтых тэрыторый, вось, каб нейкім чынам, ну, сітуацыю, ну, пракансультавацца з імі, што рабіць далей. Вот арцыбіскуп Эдвард фон Роп, які ў той час быў мітрапалітам Магілёўскім, але быў у Санкт-Петербургу, вось ён вельмі ў сваіх запісках апісвае гэта. Цікава было пачытаць. Сапраўды, бо дыяцэзія была агромная, велізарная дыяцэзія, і вось у канец там, то есть 18, 19, 20, 21 год атрымалася, што яна ў некалькі дзяржавах знаходзіцца. Вось ён пытаўся данесці да святога пасаду, ну што такая вялікая дыяцэзія не мае такой рацыі быцця, ну бо няма сэнсу такой дыяцэзіі, трэба нешта рабіць, трэба нешта мяняць, дзяліць і гэтак далей. Вось. Таксама гэтую сітуацыю можна лічыць нейкім, ну, пэўным сэнсе сінодам, сінодам спецыяльным, што мы сёння будзем казаць. Да? То есть, калі біскупы з нейкай часткі свету збіраюцца, ну, і з папам кансультуюцца, як паступаць у той ці іншай сітуацыі. Ці можна пытанне, можа быць, не зусім да тэмы, але цікава так паразважаць. Калі ідзе акупацыя адных краін іншымі, першая, другая сусветная вайна з нядаўняга, і акупацыйная адміністрацыя, напрыклад, як яна ўзаемадзейнічае з мясцовымі касцёльнымі ўладамі, калі яна
скажем так, нейтральна ставяцца да рэлігіі. Яны туды прызначаюць новых біскупаў? Не, яны ж не могуць такога зрабіць без папы, правільна? Так, таму яны мірацца з той рэчаіснасцю, якая ёсць. Ну, сапраўды бывае вельмі па-рознаму. Трэба сказаць так, да, што, ну, напрыклад, калі ўзяць тэрыторыю пінскай дыяцэзіі, калі мы возьмем другую сусветную вайну, то так тут до 1939 года, ну, пінская дыяцэзія была, якая была, вось цэнтр быў пінскі, і знаходзілася на тэрыторыі сучаснай Польшы, тут даходзіла Несвіж, Новагрудак, это ўсё было пінская дыяцэзія. Вось 1939 год ситуация палітычна змянілася, да? Частка пінскай дыяцэзіі стала Савецкім Саюзам, частка ў Польшчы. Вось, і понятно, тут вельмі часто ігру ходзяць дыпламаты, наколькі вось улада, якая прыходзіць, наколькі яна супрацоўнічае, скажем, з Ватыканам, са святым пасадам, тому што, ну, справа касцёльнага тэрытарыяльнага дзялення гэта справа, канешне, Ватыкана. Але пакуль няма акта, ўсё захоўваецца, такога няма. Так, захоўваецца, толькі эта сітуацыя ненармальная. Ну, конечно. Так, вайна ўвогуле ненармальная. Сітуацыя ненармальная, вось, ну, сёння дыпламаты над гэтым працуюць, вось, як, каб сітуацыя нейкім чым нармалізавалася, хаця это ўсё даволі цяжка. Даволі цяжка, вось, я думаю, ну, можа сказаць, так скажу, касцёл это не першая установа, з якой там ці акупацыйныя ўлады, ці нейкія іншыя пытаюць дамовіцца. Вось, так. Понятно, так уже ёсць як ёсць, але касцёл гэта рэчаіснасці павінен нейкім чынам існаваць. Таксама кіраванне касцёлам нейкім чынам павінна быць. Вось, таму, напрыклад, тую пінскую дыяцэзію ўзяць, вось, вельмі многія годы до 91 года, пакуль не ўзнавіліся структуры касцёла, то есть тут быў генеральны вікарый па сутнасці. Вот тады яшчэ святар Казімір Свёнтак, вось, ну, ён быў гэтай дыяцэзіі. Ну, а частка дыяцэзіі, якая знаходзілася ў Польшчы, яна не называлася, напрыклад, Драгічанская дыяцэзія, толькі была дыяцэзія ў Драгічыне, такім разуменнем, што это, па сутнасці, пінская дыяцэзія, толькі вось так вот сталася, ну, і да нейкіх спецыяльных распараджэнняў, скажем. Яно фактычна 60 гадоў існавала вось такім павешаным стане. 50, там, з 39 по 91, да, 52 гады. Ого. Таким станом існавала, ну і так было. І, ну і понятно, тут быў Савецкі Саюз, тут была і краіна Варшаўскай дамовы, вось, і так яно, ну, неяк было. То есть, але біскуп нейкая, на нашай тэрыторыі мы ведаем, конечно, структур не было касцёльных ніякіх, да, то есть тут быў генеральны вікарый, ён улады ніякай не меў па сутнасці, ён у сувязі з заканадаўцам савецкім не мог святара перанесці, напрыклад, з месца на месца, патрэбна было згоду паўнаважанага спецыяльнага і так далей, і так далей. То есть этой сітуацыі ўсе былі даволі цяжкія. Але яны могуць быць нагодамі для склікання сінодаў, канешне. Спецыяльнага сіноду, да, то есть які разглядае нейкія пытанні. Добра. Сітуацыя ў Кітаі, напрыклад, цяпер таксама там ўсё не вельмі проста з касцёлам у Кітаі, ведаем, это два касцёла, адзін ёсць, але праблема, што біскупы сапраўдныя, тыя. А вось мне цікава, на Тайвані, магчыма, калі ішла грамадзянская вайна, некаторыя біскупы беглі ад камуністаў туды на Тайвань. Магчыма, так. І таксама гэта ўсё трэба рэгуляваць. І гэта каласальны аб'ём працы. Так, конечно. Таксама Расійская імперыя, Кацярына II, якая па сутнасці Магілёўскую архідыяцэзію заснавала сама. Ну, фактычна так. Так, і сама біскупаў прызначала. Ну, і так. Ватыкан з гэтай сітуацыі павінен быў, ну, это ўжо, кажу, это дыпламатыя палітыка, гэта не будзем лезть. Вось, але такіх праблем, бачым, праблем у жыцці мясцовых касцёлаў вельмі многа, да, і таму святы пасад натуральна пры вырашэнні пытанняў, ну, павінен нейкім чынам супрацоўнічаць з мясцовымі біскупамі. Для чаго і сіноды, зрэшты. Да. І па сутнасці, да, пасля другого Ватыканскага сабора гэта прыняла такую форму сіноду біскупаў, да што не значыць, што сёння папа не можа да сябе выклікаць біскупаў у нейкай справе там параіцца, нават не па-за сінодам. Канешне, можа, папа ўсё можа. Вось толькі ёсць такая інстытуцыя. Вось. І вот 342 канон пра гэта гаворыць, што такое сінод біскупаў. Сінод біскупаў прадстаўляе сабой паседжанне біскупаў, якія, будучы выбранымі з розных рэгіёнаў свету, ва ўстаноўлены час сустракаюцца для таго, каб садзейнічаць цеснаму адзінству паміж рымскім пантыфікам і біскупамі, а таксама дапамагаць рымскаму пантыфіку ў справе захавання цэласнасці і памнажэння веры і добрых нораваў, захавання і ўмацавання касцёльнай дысцыпліны, а таксама для таго, каб разгледжваць пытанні, якія датычаць дзейнасці касцёла ў свеце. Вельмі трапна і вычарпальна. Так, ну так, сапраўды, гэта дэфініцыя, якая ўжо, паўтаруся, з
дакумента «Христус Домінус», саборнага дакумента, які выйшаў у 1965 годзе. І такой дэфініцыі касцёл трымаецца. Да? То есть біскупы ў установлены час збіраюць для таго, каб нейкі... То есть варта заўважыць, яны не выконваюць вось гэтую найвышэйшую ўладу, пра якую мы казалі мінулым разам. Ну, так. Бо тая ўлада яны выконваюць альбо урачыста на саборы, альбо тым звычайным чынам, але не падчас сіноду. Да? Падчас сіноду выбранымі з розных рэгіёнаў свету. Ідзе нейкі выбар, пра які будзем пасля казаць, якім чынам колькі біскупаў. Так, это цікава, справді. Да? Што з'яўляецца заданнем сінода біскупаў? Вось наступны канон 343 гаворыць так, што заданнем сінода біскупаў з'яўляецца абмяркоўваць прадстаўленыя яму пытанні і выказваць свае пажаданні, але не вырашаць гэтыя пытанні і не выдаваць у гэтых справах дэкрэты. Ну, хіба што ў пэўных выпадках рымскі пантыфік надзеліць яго такой уладай. Фактычна кансультацыйная рада. Так. Але ў гэтых выпадках, калі папа дасць такую уладу, то ён павінен зацвердзіць рашэнне сінода, падобна таму, як на саборы было. Да, то есть, але звычайна не. Я, шчыра кажучы, не ведаю такой сітуацыі. Можа, калі ўсю літаратуру праглядзець па ўсіх сінодах, можа, было якое, не ручаюся за поўнасць, што папа ніколі не карыстаўся магчымасцю даваць такія заканадаўчыя паўнамоцтвы, не скажу, но наколькі памятаю, такой сітуацыі прыпомніць не магу. Ці прапісана ў кодексе частота склікання сіноду? Так, будзем пра гэта казаць, бо ёсць сесіі звычайныя, ёсць надзвычайныя і спецыяльныя. Вось там пра гэта ёсць, пра гэта трошкі пазней скажам. Добра. Сінод біскупаў непасрэдна падпарадкоўваецца ўладзе рымскага пантыфіка. Ясна. Ну так, усё ў касцёле. Усё ў касцёле, да? І рымскі пантыфік мае права. Тут пералічым, але тут рэчы ў нашых размовах яны сапраўды вынікаюць даволі ясна. Папа мае права склікаць сінод, калі гэта здаецца яму патрэбным, і зацвярджаць месца правядзення паседжанняў. Натуральна. Ёсць нейкае пытанне. Ці былі сіноды па-за Ватыканам хоць раз? Не было. Ну, але тэарэтычна могуць быць. Ну, так, тэарэтычна, канешне, асабліва спецыяльныя. Папа можа дзесьці паехаць, вось, і там сінод правесці. Можа быць, напрыклад, сінод датычыць спраў Афрыкі ці Азіі, ці яшчэ, усіх біскупаў з Афрыкі цягнуць у Ватыкан і паехаць туды. Ну так, конечно. Поэтому это, то есть не абавязкова это павінен быць Ватыкан. Это ж нават саборы не заўсёды ў Ватыкане былі, калі так ужо паглядзець. Ватыканскі толькі два. Першы і другі. Першы былі па-рознаму. Вось. Зацвярджэнне членаў мае папа права, якія павінны быць выбраныя па нормах спецыяльнага права, а таксама вылучэнне намінацыі іншых яго членаў. Значыць, заўсёды права, вось, якое гаворыць, хто якім чынам павінен быць выбраны сінод. Гэта розніца, можа быць розніца ад часу да часу, розніца права на сінод, альбо гэта будзе звычайны агульны, або надзвычайны, або спецыяльны, там ёсць у кожнае сваё права. Ось, таксама папа можа паклікаць туды нейкіх спецыяльных экспертаў, нейкіх іншых гасцей. Усё гэта ў праве прапісваецца перад сінодам. Да? Таксама лагічна. Да? Таксама перад правядзеннем сінода у зручны час пад нормах права павінен акрэсліваць змест пытанняў, якія павінны быць разгледжаны на сінодзе. Натуральна, што не прыходзім на сінод, не збіраемся, каму што ў галаву прыйдзе, той гаворыць. Ёсць павестка дня, да, ёсць павестка сінода, скажем так. Вось і біскупы, едучы на сінод, ужо ведаюць, аб чым будзе ісці гаворка. Напрыклад, з мітрапалітам працуючы заўсёды, ён ужо за некалькі месяцаў перад сінодам ведаў, пра што будзе ісці гаворка, ведаў там, калі яму трэба будзе выступіць, па якім пытанні, гэтак далей. То есть, то ўсё прапісваецца. Канешне, ёсць моманты, як ён кажа, так, спантаннага абмяркоўвання, калі кожны гаворыць свае меркаванні, там, ці праца ў групах, ці нешта іншае. Вось, але звычайная праца сіноду, канешне, той выступае тады, той выказвае сваё там меркаванне па тых або па іншых справах. Парадак мусіць быць. Так. Так, праўда. Да? Папа таксама устанаўлівае парадак працы сінода. Натуральна, да? Асабіста або праз іншых старшынствуе на сінодзе. Паседжанне звычайна праводзіць папа, хіба што ёсць нейкія перашкоды, тады нехта іншы. І таксама права зачыняць, перанасіць і прыпыняць і распускаць сінод. Таксама натуральнае права. Зноў-такі той ж, як у саборы, калі падчас трывання сіноду апостальскі пасад становіцца вольным, то ён з моцы самога права перапыняецца, пакуль новы папа не вырашыць, ці працягваць сінод, ці узнаўляць яго, ці яго прыпыніць. То есть это ўсё натуральна, даволі проста. Вось, цяпер сінод біскупаў можа збірацца або на агульнае паседжанне,
дзе абмяркоўваюцца пытанні, якія непасрэдна датычаць дабра касцёла. Вось і гэта паседжанне можа быць звычайнае або надзвычайнае, або на спецыяльнае паседжанне, дзе абмяркоўваюцца справы, якія непасрэдна датычаць аднаго або некалькі рэгіёнаў. Да, то есть бачым тут падзел на 3 віды такіх, я ўжо трошкі ўспамінаў, паседжанняў. Да, то есть агульнае звычайнае, якое адбываецца звычайна па нормах права раз у 3 гады. Даволі часта. Так, раз у 3 гады сінод адбываецца. Ось, пасля таксама агульнае надзвычайнае. Іх не так много было, па сутнасці іх было 3, наколькі я памятаю. За ўсю гісторыю сіноду гэта быў 65-й год, калі была таксама стваралася структура такая, як называлася канферэнцыя біскупаў, пра які будзем казаць, і там папа хацеў кансультавацца з біскупамі. Другая гэта было хіба ў 85-м годзе, 1985-м, прысвечаным 20-годдзю заканчэння сабора. І трэці надзвычайны сінод быў у 2014 годзе уже за папы Францішка, сінод прысвечаны сем'ям. Это быў 3 надзвычайныя сіноды, то есть пазачаргой, якія былі, якія не ўпісваліся ў гэту агульную, скажем так, агульны спіс гэтых сінодаў, і тады сіноды былі часцей, чым раз у 3 гады. Вось. І спецыяльнае паседжанне, дзе абмяркоўваюцца справы, якія непасрэдна датычаць аднаго або некалькі рэгіёнаў. То бок, я так разумею, розніца паміж спецыяльным і звычайным заключаецца ў глобальнасці. Па сутнасці, так. Да. То есть звычайныя або агульныя звычайныя або надзвычайныя могуць быць. Да? Агульныя, так. Агульныя, яны датычаць дабра ўсяго касцёла. Да? Напрыклад, сям'і. Сінод прысвечаны пытанням сям'і. Конечно. В 2014 годзе. Да? Сінод прысвечаны моладзі, які быў мінулай восенню. Так? Гэта пытанне датычаць усяго касцёла. Натуральна функцыянаванне ўсяго касцёла. Вось пасля сінода папа звычайна піша адхартацыю якую-небудзь, там, вось, як цяпер Христус Вівіт напісаў пра моладзь і так далей. Вось. Спецыяльныя сіноды датычаць, як мы кажам, адной або некалькі спраў. Быў сінод прысвечаны Афрыцы, Кітаю, наколькі я памятаю, быў нейкім азіяцкім краінам, то есть нейкім праблемам альбо пытанням, якія існуюць у канкрэтнай касцёле або групе касцёла, напрыклад, вось такія справы. Да, то есть гэта 3 віды такіх сінодаў, і натуральна, што кожны гэтых сінодаў мае сваё права, да, то есть якім чынам ён распачынаецца, хто туды ўваходзіць, да, хто туды, колькі чалавек прыязджае і гэтак далей. Да? І вось наступны канон пра гэта гаворыць. Сінод біскупаў, які збіраецца на агульнае звычайнае паседжанне, складаецца з членаў, большую частку якіх складаюць біскупы, так, якія выбіраюцца на кожнае асобнае паседжанне канферэнцыямі біскупам згодна з парадкам, акрэсленым спецыяльным правам сіноду. Пасля скажу пра гэта. Так. Іншыя члены накіроўваюцца туды на моцы таго ж права, іншыя прызначаюцца непасрэдна рымскім пантыфікам. Да іх далучаюцца некаторыя члены клерыкальных манацкіх інстытутаў, якія выбіраюцца згодна з тым самым спецыяльным правам. Да? То есть ёсць нейкае права агульнае, да, якое датычыць выбару канкрэтных членаў сіноду. І, як мы кажам, на агульнае звычайнае паседжанне. То есть тыя паседжанні, якія адбываюцца раз у 3 гады. Скажем, хто туды едзе? Да? Першае. Членаў большую частку з якіх складаюць біскупы, якія выбіраюцца на кожнае асобнае паседжанне канферэнцыі біскупаў згодна з парадкам, акрэсленым спецыяльным правам. Які гэта парадак? Так. Права такое, што кожная канферэнцыя біскупаў планеты. Да. То бок такіх канферэнцый, да якіх ніхто не паехаў, такога не можа быць. Так. Кожная канферэнцыя біскупаў усяго свету, да, высылае сваіх прадстаўнікоў на гэты сінод. І права ёсць такое, што ад кожных 25 членаў канферэнцыі біскупаў едзе адзін прадстаўнік. Да, то есть калі канферэнцыі менш, чым 25 членаў, тады едзе адзін біскуп. Калі там 26-50 едзе 2, калі 51-75 3, ну і гэтак далей. У нас канферэнцыя такая невялікая. Невялічкая, поэтому заўсёды ад Беларусі едзе адзін біскуп. Ясна. А колькі ёсць людзей у канферэнцыях, каб уразіць вось лічбамі у італьянскай, напэўна, чалавек? Трэба больш. Калі ў Польшы 10 каля 140. Ого. Польша каля 140, я думаю, Італіі можа быць і 300 і больш. Вось. Вялікія канферэнцыі біскупаў бразільскія, аргенцінскія, у Лацінскай Амерыкі вельмі вялікія канферэнцыі. Можна праверыць у інтэрнэце. Цікава. Нам ёсць куды расці. Так, нам ёсць куды расці. Вось. Але з нашай краіны заўсёды едзе адзін біскуп. Нам до 25 яшчэ далёка. Але адмовіць на падставе таго, што у вас малая канферэнцыя, яны не могуць. Не, заўсёды, нават калі канферэнцыя, мінімальна, можа быць, 3 чалавекі. Ну, так. Нават з 3 чалавек адзін едзе. Понятно, што тут ужо больше, скажем, верагоднасць таго, што тебе выберуць, калі там 3 чалавекі. Ну,
чым 25, ну понятно, ну, але это уже І гэта не абавязкова павінен быць старшыня. Не абсолютно Хаця не абавязкова. лагічна зарабіць такую выснову, што найчасцей ён едзе. Ну, это в нашей краіне, скажем так, арцыбіскуп у нас, ну, напэўна, па розных прычынах вось едзе, але гэта не абавязкова зусім. Калі няма такого патрабавання, бо там, напрыклад, будзем казаць пра надзвычайны, там ёсць патрабаванні, абмежаванні могуць быць. Калі гаворым пра агульны звычайны сінод, едзе проста канферэнцыя біскупаў выбірае сваіх членаў. Я памятаю, рыхтаваў бюллетні для галасавання, памятаю, як гэта было. Ну, то есть, усе біскупы мелі абсалютна, не важна, арцыбіскуп ці біскуп дапамог, усе біскупы мелі адпаведную, то есть, адзін голас і маглі быць выбраныя. Ну, вось астатнія канферэнцыі, вот, пакуль ездзіў мітрапаліт, наколькі я памятаю, на ўсе. Да? Далей, то есть першае гэта так. По аднаму з 20 кожная канферэнцыя біскупаў згодна са сваёй колькасцю выбірае 1, 2, 3, 4, ну 10, не знаю, сколько там членаў. Вось это першае. Так далей іншыя члены накіроўваюцца з моцы таго ж права. Напрыклад, ну старшыні дыкастарымскай куры, напрыклад, нейкія, так. Напрыклад, калі там сінод з'яўляецца сінодам прысвечаным сям'і, то напэўна з папскай рады па справах сям'і, напэўна, гэта з моцы пасады, то есть понятно, што яго могуць выбраць, могуць не выбраць, але калі гаворка ідзе пра справы сям'і, то натуральна, каб там быў старшыня дыкастары, да, то есть з моцы права ён туды ідзе. Таксама нейкія там, можа, з кардыналаў нейкія, то есть я дакладна ўжо не ведаю, бо там змяняецца права пастаянна, але тым не менш натуральна, што заўсёды ў такіх сходах ёсць нехта, хто прыходзіць з моцы права. Да? То есть так і так. Вось і іншыя прызначаюцца непасрэдна самім рымскім пантыфікам. Да, то есть ён можа прызначыць нейкіх біскупаў спецыяльных. Ну, напрыклад, можа з таго, што такі-сякі біскуп з'яўляецца спецыялістам у гэтай галіне, напрыклад, экспертам, прафесарам, напрыклад, там ведаю, псіхалогіі, сямейных адносін, ці маральнай тэалогіі, неважна. Па якіхсьці прычынах папа прызначае сваім дэкрэтам таго ці іншага біскупа, таксама членам сіноду біскупаў. Вось да гэтых членаў далучаюцца некаторыя члены клерыкальных манаскіх інстытутаў, вось якія выбіраюцца згодна з тым самым правам. Ці абавязаны яны мець біскупскае пасвячэнне? Абсалютна не. Часцей за ўсё не маюць. Бо калі ўжо, скажем так, монах атрымаў біскупскую сакру, яго ўжо абавязана іншае права, трохі можа не так. Ён ўжо не зусім монах. Не да канца монах, хаця заўсёды літаркі пішуць там пасля свайго прозвішча, але ўжо зусім іншае права іх абавязвае, але тут ёсць спецыяльная права, ну, ёсць такая, скажем, агульная асацыяцыя вышэйшых настаяцеляў, звычайна некага там выбіраюць па свайму праву, да, то есть, понятно, там такія законнікі, да, то есть, бачна, з чаго складаць звычайнае паседжанне, да, то есть, які адбываюць раз у 3 гады, такія, сякія, вот, ёсць біскупы, ёсць святары, паўтараю, усе яны маюць голас толькі дарадчы. Калі ў адрозненне ад сабору, там, дзе былі біскупы і толькі біскупы, да, усе біскупы павінны былі ехаць, і тады яны менавіта мелі гэты голас рашаючым. Вось тут это сінод, да, то есть яны толькі слухаюцца то, што і радзяць пантыфіку, ну, аб нейкіх тых справах, якія вырашаюць на сінодзе. Цяпер надзвычайнае агульнае паседжанне, да? Сінод біскупаў, які збіраецца на надзвычайнае агульнае паседжанне для разгляду пытанняў, якія патрабуюць тэрміновага вырашэння, складваецца з членаў, большасць з якіх біскупы накіроўваюць сюды спецыяльным правам сіноду з моцы займаемай імі пасады. Іншыя прызначаюцца непасрэдна рымскім пантыфікам, да іх долучаюцца члены монаскіх інстытутаў, якіх выбіраюцца згодна з тым самым правам. Да, то есть тут уже бачым, вось это астатнія, да, то есть тыя, каго папа прызначае, астаюцца, папа заўсёды некага прызначае на сінод. Члены монаскіх інстытутаў застаюцца, папа заўсёды, то есть яны заўсёды прызначаюцца. Але вось это першая частка, біскупы, то есть яны ўжо нейкім спецыяльным правам з моцы займаемай пасады. Ну, часцей за ўсё, наколькі я веду, была вот сінод біскупаў звязаны з сям'ёй, тады, напрыклад, павінен быў ляцець старшыня канферэнцыі біскупаў. Да, то есть тады ўжо, калі кажу старшыня, тут няма кого выбіраць. Ну, вядома, адзін, да? Поэтому такая вот справа заўсёды. Я вось хацеў спытаць яшчэ. Манаскія кангрэгацыі, ордэны, законы, іх вельмі многа.
Там як ад кожнай па аднаму ці ўсё ж такі колькасць абмежаваная? Не абмежаваная колькасць, бо Хутчэй за ўсё найбольш буйныя. Ёсць такі анекдот нават, можа не зусім, але думаю, скажу. Папа не ведае колькасць жаночых кангрэгацый. Да, колькасць жаночых, мужчынскіх, я думаю, таксама. Вось, поэтому, жаночых больш. Вось, але тым не менш, понятно, что поэтому я вспомню про эту ассоциацию вышэйшых настоятеляў і звычайна праз іх дзейнічаюць, понятно. Але там хутчэй за ўсё ёсць якія-небудзь францысканы, дамінікане. Конечно, не абавязкова, вось, але тым не менш абмежаваная колькасць ёсць. Я не думаю, што права там абмежоўвае, што павінен быць там капуцын ці дамініканін. Хутчэй за ўсё проста абмежоўваецца колькасць. Але лагічна, што калі ідзе сінод па пытаннях сям'і, то будзе які-небудзь салезіянін. Не абавязкова. Па пытаннях моладзі то будзе салезіянін абавязкова? Гэта не прапісана ў сваім праве. Я думаю, што наўрад ли это было прапісана, бо, ведаеце, такія вельмі асаблівыя рэчы ў такіх агульных правах ніхто не будзе прапісваць, бо тут вельмі абмяжоўваецца права. Ясна, тут ужо трэба глядзець сам дакумент гэтай рады. Хутчэй за ўсё яго выберу того сама салезіянца, там, калі будзе добрым спецыялістам, чаму не? Але запісваць у дакуменце, што павінен быць салезіянін, там перапрашаюць салезіянца або кагосьці іншага, это будзе, скажем так, складаючы касцёльныя дакументы агульныя, трэба пазбягаць такіх вот вельмі асаблівых рэчаў. Так, это характэрна для тэорыі правы любой. Любая тэорыя права. Калі пішу агульны дэкрэт, тому што там агульныя нормы. Калі канкрэтна пішу асобны дэкрэт, прызначаю ксяндза такого-то, такого-то промышлам туды-то, туды-то, тады ўжо понятно. Так. Ось, і тут уже няма аб чым гаварыць, да? І вось, хтось гэта звычайна і надзвычайна, да? І цяпер сінод біскупаў, які збіраецца на асобае паседжанне, складаецца з членаў, якія выбіраюцца пераважна з тых рэгіёнаў, дзеля якіх ён быў скліканы згодна з нормамі спецыяльнага права, якімі рыхтуецца сінод. Мы сказалі, што гэта спецыяльныя сіноды, яны звычайна адносяць да пэўных рэгіёнаў. Понятна, калі сінод датычыцца Афрыкі, туды будуць выбірацца прадстаўнікі біскупаў афрыканскага кантыненту. Калі гэта вось Азіі, то Азія. Калі там, ведаю, Паўднёвая Амерыка, то будзе Паўднёвая Амерыка. Понятно, што тут даволі ўсё понятно. Няма чаго біскупу з Польшчы ехаць на сінод, дзе вырашаецца пытанне, звязанае з Афрыкай. Вядома. Хіба што яго там місіянеры працуюць з ягонай дыцэзіяй вельмі многа, гэта падае нейкім чынам іх закранае. Хіба што. Але это зноў-такі спецыяльнае права, спецыяльнае права сінода. Да? Далей, пасля таго, як рымскі пантыфік закрывае паседжанне сінода, спыняюцца службовыя абавязкі, накладзеныя на біскупаў і іншых членаў сінода на час яго паседжання. Да? Понятно, што я пачынаецца сінод, заўсёды там ёсць той, хто ўваходзіць у склад розных камісій, сталы секретарыят, пра гэта яшчэ будзем казаць. Бо па сутнасці трэба таксама это разумець, што сінод біскупаў не такая установа, якая вось кожныя 3 гады збіраецца, сабраліся на месяц, пагаварылі, і раз'ехаліся па дамах. Не, гэта ёсць там таксама самыя сталыя рады, сталая частка, то есть людзі, якія працуюць над пытаннямі, якія працуюць над дакументамі, гэта праца ідзе пастаянна. А раз на 3 гады адбываецца звычайнае паседжанне, калі ўжо біскупаў склікаюць, там ці гэта надзвычайнае, ці гэта нейкі ідзе спецыяльна, да? Але вось, скажем, такі касцяк сіноду біскупу ён заўсёды ёсць. Заўсёды ёсць, ён дзейнічае, ён прымае, можа, нейкія там прапановы, якія прыходзяць ад біскупаў усяго свету. Напрыклад, перад сінодам, звязаным з сям'ёй, па канферэнцыі біскупаў былі разасланы анкеты, там трэба было выкладаць нейкія там па людзях, папытацца, тое, сё, яны эту інфармацыю апрацоўваюць, там, бо як мы казалі, што рымскі пантыфік вызначае ўсё, ён, конечно, вызначае, падпісвае, то ён. Вось, але сам папа непонятно, што большасць спраў. Ёсць такая камісія, да, і пра яе скажам трошкі, генеральны секретарыят, так званы, сіноду біскупаў, які займаецца такой вот працай, кажам, якую не бачна, да, але яе нехта павінен рабіць. Поэтому таксама трэба помніць, што сінод біскупаў это не толькі паўтарусь, сабраліся на месяц і выехалі пасля, да? Вось, але пасля таго, як паседжанне то есть закончана, спыняюцца службовыя абавязкі тых біскупаў, якія былі накладзены на час паседжання, да? То есть, ці там спецыяльных прадстаўнікоў, ці выбраных, ці кагосьці іншага. Да? Так. Гэта вынікае з логікі. Конечно, вынікае з логікі, бо нельга нікому прыкрывацца, што я паехаў на сінод і паўгода ў Рыме сядзець. Да? У дыцэзі не рэзідуе, хаця права гаворыць аб тым, што толькі месяц можа адсутнічаць па-за выпадкамі сінодаў. Якраз сіноды па-за... То есть, понятно, што біскуп, калі сінод трывае месяц, ён толькі месяц можа ў дыцэзі адсутнічаць, то па
сутнасці ягоны штогадовы отпуск пайшоў так прапаў. А яны не суміруюцца. Не суммируют, там то вся и справа. Только кажу, нельзя прикрываться пошля тем, что вот я на синоде, синод уже давно закончился, а біскупа нема у дієцезі. Да? Ну, я, конечно, жартую, але такая фактор. Да? То есть спыняются с моментом. Другі параграф, тое, што я ўжо ўспамінаў, калі пасля склікання сіноду або падчас яго правядзення апостальскі пасад стане вакантным, то з моцы самога права прыпыняецца паседжанне сіноду, а таксама абавязкі ў складзе на гэта паседжанне яго удзельнікам, пакуль новы пантыфік не вырашыць распусціць паседжанне або працягнуць яго. Натуральна, пра гэта казалі. Існуе сталы генеральны секретарыят сінода біскупаў, які ўзначальвае генеральны сакратар. Генсек, да, прызначаны рымскім пантыфікам. Генсек вучыць страшна. Так, страшна. У яго распараджэнні існуе савет секретарыята. Савет вучыць яшчэ страшна. Поэтому я спецыяльна так трошки звяртаю увагу на гэтыя словы, да якіх складаецца з біскупаў, частку якіх выбірае сам сінод біскупаў, згодна зноў-такі са спецыяльным правам, а частку прызначае рымскі пантыфік. Аднак службовыя абавязкі кожнага з них спыняюцца з пачаткам новага генеральнага паседжання. Да? То есть то, что мы казали, вот это генеральный секретариат, плюс совет біскупаў нейкая. Понятно, что нейкая там рада, я не ведаю, сколько докладно их есть, нейкая невялічкая група біскупаў, да, то есть яны працуюць ад пачатку новага сінода да моманту, пакуль не распачнецца новае генеральнае паседжанне. Да? Понятно, может быть, нейкі там надзвычайны сінод у гэтым часе, может быть, спецыяльны працуюць, пакуль не распачнецца новы. І наколькі часта іх рацыруюць, тут не прапісана ў кодексе? Магчыма, спецыяльнае права сіноду пра гэта гаворыць, але кодекс пра гэта, напэўна, гаварыць не будзе. Зноў такі, бо спецыяльнае права мяняецца намного часцей, чым кодекс. Ну, конечно. Поэтому справа гэта ўжо датычыць канкрэтна вось гэтай справы. І апроч гэтага для кожнага паседжання сінода біскупаў устанаўліваецца адзін або некалькі спецыяльных сакратароў, прызначаных рымскім пантыфікам, якія застаюцца на даручанай пасадзе толькі да завяршэння паседжання сіноду. Ну, грубо говоря, секретары, якія рыхтуюць адпаведныя дакументы падчас трывання сіноду, там друкуюць нешта. То есть, па сутнасці, мае такую справу трошкі, можа, тэхнічную. Вось. І наступнае пытанне, добра. Сінод быў, што далей? Цікавае пытанне. Пасядзелі, пагаварылі, што далей? Ну, папа глядзіць дакументы і прымае рашэнне. Якое прымае рашэнне? Якое хоча, ён жа папа. Вось. Ці папа павінен слухацца сінод? Вядома, не. Ясна, што не. Вось гэта трэба вельмі дакладна ведаць, бо, архібіскуп наш расказвае, думаю, што магу тут публічна сказаць, што ён быў уже на многіх сінодах, і бывае там абстаноўка вельмі розная. Понятно, што асабліва сінод, які датычыўся тэмаў сям'і, мы ведаем, што там былі многія пытанні вельмі кантраверсійныя, да, то есть многія пытанні там трошкі ўжо на пагранічы з ерасю былі, што можна было, некаторыя біскупы выказваліся, выказваліся. Памолімся за іх. Так, выказваліся, але тым не менш бачым, што папа нічого такога надзвычайнага не прыняў. То есть звычайна пасля такога сіноду біскупаў выходзіць апостальская адгартацыя, папа піша нейкую адгартацыю, прысвечаная тым праблемам, якія былі падняты на сінодзе, і магчыма устанаўлівае нейкія новыя права, нейкія новыя прадпісанні для касцёла. Это трошкі не абавязкова. Может быть так, што папа нічога не выдасць па сіноду. Может быть, просто пасядзелі, нейкія дакументы напісалі, яны пайшлі ў архіў і ўсё. Может быть так, што гэта выйдзе праз некалькі гадоў у нейкай апостальскай канстытуцыі. То есть может быть так, што гэта, напрыклад, стане прычынай некаторай справы для, можа, склікання сабору нават. Так, яно можа накаплівацца і легко. Да? То есть тут важна памятаць, што сінод біскупаў, паўтараю, што гэта не сабор. Да? Это не сабор, які вырашае тае пытанне. Яшчэ што вельмі важна, кажучы пра сінод, трошкі розная інтэрпрэтацыя сінода ў касцёле заходнім і ўсходнім. Так, ва ўсходнім касцёле сіноды гэта амаль сінонім сабору. Амаль, што сінонім сабору. Мы ўжо казалі пра гэта, можа, не хачу там. Конечно, што сінод без папы быць не можа. Сабор без папы. Ой, сабор, прабачце. І сінод таксама, дарэчы. Па сутнасці, але сіноды, тут яшчэ ёсць такая рэч, як дэцызіяльныя сіноды, пра некалі будзем казаць, іх узначальвае біскуп. Ясна, што біскуп можа сінод узначаліць, поэтому тут пытанняў няма. Але сінод, напрыклад, усходніх касцёлаў, нават каталіцкіх,
Бо таксама ёсць каталіцкі ўсходні касцёл, у нас жа каталікі ёсць у іншых краінах. Іншыя каталікі ўсходніх абрадаў і маюць трошкі іншыя правы. Вельмі часта сіноды маюць права прадстаўлення кандыдата да біскупства папы, напрыклад. Да, то есть это уже свое право. Это уже трэба чытаць кодекс кананічнага права ўсходніх. Усходні касцёл, да, кодекс канону ўсходніх касцёла. Але тым не менш, каб мы памяталі, бо часта сінод, напрыклад, мы кажам сінод, у нас часці заўсёды чуецца сінод праваслаўнай царквы прыняў тое права. Да, ён там мае ўладу заканадаўчую. Трэба гэта ведаць. У нас сінод не мае ніякай улады. То есть не то, што выканаўчы ніякай не мае ўлады, гэта проста кансультатыўны орган. Вось, але які, як мы бачым, вось, на працягу многіх гадоў ўжо ён сапраўды выконваецца даволі, карыстаецца даволі моцна, выкарыстоўваецца ў касцёле, да, то есть папы сапраўды стараюцца паслухаць біскупаў. Сапраўды аб тым, што робіцца ў свеце, да, ўсё для таго, каб касцёл не быў інстытутам адарваным ад рэчаіснасці, да, то есть каб тыя пытанні, якія паўстаюць, яны ёсць. Ад іх уцякаць нельга, вось таму. І таму, канешне, штосьці яшчэ павінна быць. Вось тое, што права гаворыць пра сінод, можа, не так многа, як хацелася б, але, напэўна, яшчэ пытанні у нас некаторыя ёсць. Ёсць? Не ведаю. Я думаю, можа, нам што даслалі нашы пакуль што не даслалі. Але цікава. Такім чынам, калі мы чуем, значыць, пра сінод нашых праваслаўных братоў, мы, паважаныя радыёслухачы, павінны гэта размяжоўваць, бо іх само багаслоўе такое, што гэта лагічна з яго вынікае, што іх сінод будзе заканадаўчым. У нас не будзе, таму што ў нас ёсць папа. І гэта прынцыпова важна. І мне вось яшчэ такое пытанне цікавае, ці можа сінод займацца, напрыклад, такімі справамі, як пераклады, ці арганізацыя перакладаў. Мне проста вось прыгадаўся зноў жа такі, знаеце, праваслаўны тэрмін сінадальны перевод Бібліі. Наколькі я памятаю, яны там у 19 стагоддзі ў канцы сабраліся і займаліся пытаннямі перакладу. Ці ёсць нейкія абмежаванні для прац сінодаў? Скажем так, калі мы паглядзім на аб том, што мы сёння казалі, тэарэтычна папа можа склікаць сінод для перакладу святога пісання. Только пытанне на якую мову. Пытанне, куды будзем перакладаць. Можа склікаць сінод, каб перакласць, напрыклад, на новалацінскую мову ці новагрэцкую мову. Да? То есть вульгата, неовульгата ёсць, яна как бы такая. Вось якраз гэта ж праца ідзе пастаянна з вульгатай. Я вось хацеў спытаць, датычны сінод да гэтага? Звычайна не. Ёсць спецыяльныя біблейскія камісіі, якія тым займаюцца, бо ўсё ж такі справа перакладу святога пісання, гэта, скажем, не справа біскупаў. Гэта справа, спецыялістаў біблійных, якія сапраўды, так скажу, што навучанне Бібліі у многіх рымскіх папскіх універсітэтах гэта адны з найбольш цяжкіх напрамкаў. Бо сапраўды это вывучэнне старажытных моў, бо святое пісанне на ім было напісана. То есть нельга сёння перакладаць Біблію, скажем так, з польскай ці з рускай мовай на беларускую. Это будзе нонсенс. Поэтому і спецыялістаў па Бібліі, спецыялістаў па тэалогіі біблійных сапраўды не так многае хацелася б. Вось таму справай тлумачэння займаюцца гэтыя людзі. Іншая справа, што калі ёсць тлумачэнне, то ўжо можа справа іншага нашай сустрэчы, калі ёсць тлумачэнне, заўсёды павінна быць зацверджана. Тут уже цэлая працэдура зацвярджэння апостальскім пасадам. Вось тэкстаў там ёсць літургічных, святого пісання, это ўжо іншая справа. То есть, напэўна, ніхто не можа сам сесці, кажа, я сабе пераклаў, вось, і цяпер карыстаюся. Так не павінна быць. Конечно. Не можа, кажу, не павінна так быць. Вось, да? І таму, але это не справа сіноду вырашаць. Хутчэй, хаця, кажу, тэарэтычна, можа папа, які можа спецыяльны які-небудзь сінод склікаць там па перакладу. Тут цяжка. Да, але, кажу, калі ў сінодзе біскупаў, я не ведаю аж толькі біскупу спецыялісту па святым пісанні, што каб яны сапраўды тут не памяшаючы ні ў якім выпадку нягоднасці біскупаў нічога, проста тут павінны быць спецыялісты. Але, напрыклад, склікаць нейкі спецыяльны сінод па пытанні перакладу, допустим, Бібліі. Яго не было, я думаю, не было. На англійскую мову. Я не магу уявіць сітуацыю, такой занадта глобальная царква. Гэта ўсё можа вырашацца фактычна на месцы. Так, часцей заўсёды на месцы вырашаецца. Не справа сіноду. Хіба што калі ўвесь Кітай навернецца, тады будзе сінод па перакладзе літургічных тэкстаў. Тады ўжо. Калі, дай Божа, каб такое некалі здарылася. Ці ведаем мы тэму наступнага сіноду? Я яшчэ хацеў спытаць. Не, наступнага сіноду яшчэ
То бок папа і аглашае, як мы казалі, у належны час. А Так, належны належны час час, гэта звычайна некалькі месяцаў усяго Ну, толькі. я думаю, что... год, не, можа. Не скажу, то есть, не ведаем. Хіба, Ясно. Так. Ось, поэтому, ну, і гэта, то есть, чарговы, варто вспомнить, что вот синод – это чарговый такі, ну, этап, ну, скажем, у развития костела, да, то есть проявление, некоторые кажут демократы, хотя я это не згоден, бо демократы все-таки больше ж не вырашаюць, дзякуй Богу. Дзякуй Богу. Ось, але ўсё ж таки памятаем о тым, што заўсёды ў касцёле кіруе Дух Святы. Тут ніякай дэмакрацыі мы не гаворым, да, то есть галасаванні могуць вельмі розныя, ось, але ўсё ж таки папа пад натхненнем Духа Святога прымае нейкія пастановы, піша пасля гэтыя дакументы, ўсё гэтак далей. Ось. Але тым не менш, гэты інстытут сапраўды, ну, прычыняецца да многіх справ вырашэння касцёла. Нават сінод моладзі, які быў па пытаннях моладзі, які быў мінулай восенню, да, то есть першы раз было запрошана вялікая колькасць маладых людзей. І арцыбіскуп вспамінае, што такога ніколі не была, звычайна біскупы сядзяць. У якасці гасцей. І гасцей таксама спецыялісты былі, то есть яны мелі магчымасць там выступіць па некаторых пытаннях, там рыхтавалі нейкія свае там заўвагі і так далей, да, скажу, такога ніколі не было на сінодзе біскупаў, ну цяпер ёсць, ну поэтому то есть спецыяльнае права таксама ў пэўным сэнсе трошкі мяняецца. Вось поэтому я думаю, што Ну, з сінодам все збольшага зразумела. Так. Але вось шкада, калі б я быў біскупам, я б, напэўна, хацеў, каб мне далі графік сінодаў там на 15 гадоў наперад. вот занадта Ну, гэта жарты такія. упэўнены, што 15 гадоў пражыць яшчэ это, ну, дай Божа. Ну, Ось, так. бо таксама нельга запланаваць усё, нават, я думаю, на 3 гады цяжка Ну, запланаваць. вядома, можа адбыцца нешта. Так, можа быць розна. Сёння касцёл жыве аднымі пытаннямі, мы бачым, сёння таксама ёсць розныя пытанні, касцёл пераследуюць па іншых справах, і касцёл мусіць на некаторыя справы адказваць. Вось, абвінавачванні, можа, далёка не заўсёды слушныя. І, а што будзе праз 3 гады, мы не ведаем. Вось, таму, ну, нейкім чынам, это жыццё. Это жыццё, вось, і поэтому, ну, які папа будзе, мы таксама не ведаем. Конечно, дай Боже здароўя папы Францішку, ну, але всякае можа быць. Не, ну, вечна-то ніхто не жыве на зямлі. Вечна не жыве на зямлі, вось, чалавек ужо больш за 80 гадоў, всякае, это жыццё. Ага. Але тым не менш, ну, касцёл жыве, і жыць будзе, это брам пекла яго не перамогуць. Конечно, таму што ім кіруе Дух Святы. Так, это... Класна мець такую гарантыю, правда? Конечно, это в этом... А якая у нас будзе тэма наступных перадач? Наступны раз мы будем распачнем гаворку, я думаю, за раз не справимся про кардыналаў Святого Рымскага касцёла. Там уже намного больш будзе, поэтому уже спецыяльна сёння уже не будем распачынаць эту тэму, бо яна сапраўды даволі вялікая, як мне здаецца, даволі цікавая, бо кардыналы заўсёды такая трошкі тэма. Пытанняў много ўзнікае, скажем так. Яна яшчэ ў масавай культуры, так падаецца, ну, вельмі часта. Даволі романтызавана, я бы сказаў. Так, трошкі романтызавана, вось, ну, але тым не менш, кардыналы маюць сваё месца ў касцёле, вось, кардыналы маюць таксама сваё заданне ў касцёле, сваю паслугу, ну, і таксама паміж імі там дзялення, вось, ступенямі і гэтак далей, то есть ўсё даволі цікавае. Пэўным сэнсе генералы касцёла, вось, і это так. Падзел кардыналаў, які існуе, таксама, што войска падобную узяла сістэму падзела, таксама многа аб чым гаворыць. Ну, я думаю, што ў наступны раз. Канешне, гэта будзе вельмі цікава. Таму слухайце нас абавязкова праз тыдзень. Благаславіце нашых слухачоў, калі ласка. Благословлення ўсемагутнага Бога, Отца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і пазастанецца з вамі назаўсёды. Амен. Всім дзякую. Дзякую. Дзякуем, паважаныя слухачы, за тое, што слухаеце Радыё Марыя. Знаходзьце нашыя перадачы ў архіве, далучайцеся да нас, глядзіце нас на Ютубе, вядзецца жывая трансляцыя і абавязкова прысылайце вашыя пытанні. Мы дужа чакаем вашых пытанняў, проста прагнем іх. Хвала Хрысту, з Богам. З Богам. Слухалі перадачу